расійскай гісторыі асобага гэтага маскоўскага князя значна ідэалізуецца, ствараецца вобраз моцнага і справядлівага монарха. І гэта нягледзячы на тое, што час ягонага панавання стаў эпохай тэрору і катаванняў для ўласнага народу. За што у тагачаснай Еўропе ён і атрымаў мянушку «жахлівы». І ў гісторыю беларуска-літоўскага гаспадарства маскоўскі князь Іван IV увайшоў як кат і забойца. Калі гаварыць пра асобу Івана IV, то міт, дарэчы, неадэкватны міт пра яго вялікасць, пра мудрасць, пра адукаванасць стварыўся ў расійскай гістарыяграфіі ўжо ў 19 стагоддзі. Але ўжо ў 19 стагоддзі гэты міф разумныя гісторыкі папросту ліквідоўвалі. Вот что писал про его Миколай Костомаров. «Чудовище, которое лжет в каждом слове». Василь Ключевский называл Ивана IV зверем от рождения, а Сергей Соловьев писал, что историк никогда не промолвит такому человеку слово оправдания. У 1558 годзе Іван IV распачынае вайну супраць інфлянскага ордэна. Вялікае княства Літоўскае, а таксама Данія і Швецыя імкнуцца стрымаць маскоўскія ваенныя поспехі. Паводле падпісанага пагаднення уладанне ордэна ў інфлянтах пераходзіць пад пратэктарат вялікага княства. З Вільні туды накіроўваецца войска пад ачолам Мікалая Радзівіла Чорнага. У адказ Іван IV распачынае вайну супраць вялікага княства, якая пад пяром гісторыкаў атрымала назву інфлянскай. Інфлянты – землі сучасных Латвіі і Эстоніі, якія з 13 до 16 стагоддзя былі пад уладай нямецкага ордэна. У 1562 годзе маскоўскае войска уварвалася на нашыя землі. Царскія ваяводы пустошаць ваколіцы Мсціслава, Дуброўны, Копыці, Оршы, Шклова ды Віцебска. А в апошні дзень студзеня 1563 года маскоўскае войска спынілася на беразе Двіны пад сценамі старажытнага Полацка. Войска Івана IV налічвала каля 60 тысячаў воінаў. Мела каля 200 гарматаў, у тым ліку сценабітныя і каменя і вогнекідальныя. Аднак значна меншы полацкі гарнізон здавацца не збіраўся. Быў нават здзейснены начны вылаз з мэтай адбіць у ворага артылерыю. Палачане рыхтаваліся да доўгай аблогі. І так і было б, каб не фатальныя памылкі полацкага ваяводы Станіслава да войны. Першай з іх ён зрабіў, загадаўшы выгнаць з гораду, каб паменшыць колькасць едакоў, 2000 сялянаў, што ўмацоўвалі гарадскія сцены. Царскія воі шмат з іх злавілі і прымусілі паказаць лясныя ямы з запасамі збожжа. Другой памылкай стаў падпал астрога з пасадамі і адыход абаронцаў у замак. Пад прыкрыццём дыму царскія воі занялі месца і перацягнулі гарматы пад самыя замкавыя сцены. 15 лютага 1563 года, пасля 2 тыдняў аблогі, маскоўскае войска захапіла Полацк. Як Іван IV у жыцці выглядаў як чалавек, сведчыць такі эпізод. Ён зашоў у храм, узяў у рукі знакаміты крыж Ефросіні Полацкай, рэліквію Беларусі. А на адвароце там напісаны праклёны пададзеныя таму, хто насмеліцца забраць гэтую святыню з храма вынесці. Іван IV, акрамя таго, што быў садыстам, ён быў яшчэ вельмі набожным чалавекам, такое часам здараецца. Ён, прачытаўшы праклёны, ў жаху кінуў гэты крыж і выбег з храма. Над ягонымі абаронцамі і простымі жыхарамі Іван IV учыніў жорсткую расправу. Італіец
Александр Гваніні, які тады служыў камендантам віцебскага гарнізона, пісаў пра тое, што у Масковію з Полацка пагналі 50 тысяч палачанаў. Яго сучаснік, гісторык, храніст Мацей Стрыйкоўскі дадаваў, што гналі іх як юдэяў да Вавілону. І сотні, а можа быць тысячы палачанаў па дарозе на ўсход проста загінулі ў тых зімовых сумётах. Па загадзе цара усіх яўрэяў, што жылі ў горадзе, ад немаўлятак да старых патапілі ў хвіле. Таксама Іван IV загадаў без разбору забіваць усіх неправаслаўных. Монахи Бернардины и браты-доминикане загинули под шаблями царских воев. Зверствы ж и гвалт, что чинили московские стрельцы не по загаде, а по уласным жаданням, не поддаются лечению. С падзеямі інфлянскай вайны звязаная адна з полацкіх таямніцаў і, я б сказаў, трагедый. Якраз у часы таго ліхалецця знікла славутая бібліятэка Полацкага Сафійскага сабора, заснаваная яшчэ у часы князя Ізяслава і Ефрасіні Полацкай. На сённяшні дзень вядома толькі 11 кнігаў з таго збору, які налічваў тысячы і манускрыптаў, і друкаваных выданняў. Магчыма, якраз тады загінулі рукапісы, якія належалі перу самой Ефрасіні Полацкай. Магчыма, якраз тады згарэў адзін са спісаў полацкага летапісу. За час панавання на Полаччыне маскоўскіх ваяводаў гэтыя землі так абязлюдзілі, што пазней давядзецца перасылаць сюды людзей з іншых раёнаў Вялікага княства. Пройдзе яшчэ 16 гадоў, пакуль Полацк і паўночна-ўсходняя частка нашай дзяржавы будзе вызваленая ад царскіх войскаў. Новы кароль і вялікі князь Стэфан Баторы пасля заключення Люблінскай уніі давядзе гэтую доўгую і крывавую вайну да пераможнага канца. Аднак усім было зразумела, наступныя войны з маскоўшчынай — это толькі пытанне часу.